Прадухіліць падзенне аварыйных дрэў хутка і бяспечна. Такая задача стаіць перад арбарыстамі. Гэта сінтэз прафесій альпініста, эколага і інжынера. Яны высякаюць цяжкадаступныя для спецыялізаванай тэхнікі насаджэнні побач са збудаваннямі, лініямі электраперадачы ці паркоўкамі. Як гэта працаваць на вышыні трохпавярховага дома, высвятляла Надзея Сербіненка. У камандзе Сцяпана Латыпава толькі прафесійныя арбарысты. Усе шасцёра з разрадам прамысловых альпіністаў, але працуюць з дрэвамі, аварыйнымі і небяспечнымі. У якасці экіпіроўкі сапраўдная альпінісцкая амуніцыя і, зразумела, бензапіла. Дзеля працы над памылкамі і фіксацыі магчымых няшчасных выпадкаў Сцяпан заўсёды апранае на каску партатыўную відэакамеру. Такія жывыя кадры ўпершыню трапляюць у эфір. Зараз арбарыст працуе на таполі вышынёй у 20 метраў. Спілаваць яе трэба паступова, пачынаючы ад ніжніх галін і заканчваючы верхавінай. Я тоже боюсь высоты. Мне там наверху было, немножечко не по себе, чуть страшновато. Разница между профессиональным высотником и простым гражданином заключается в том, что мы не паникуем. И когда нам страшно, мы действуем еще спокойнее, еще быстрее, еще обдуманнее. Спілаваць небяспечныя гнілыя знутры ці сухія дрэвы часам трэба ў цяжкадаступных месцах, паблізу будынкаў ці на могілках. Галоўная задача арбарыста зрабіць гэта максімальна акуратна і бяспечна. Пасля таго, як арбарыст цалкам спілуе небяспечнае дрэва, яно падае на зямлю. І тут яго патрэбна распілаваць на кавалкі. Для гэтага прафесіяналы выкарыстоўваюць вось такія велізарныя пілы. А для пачаткоўцаў падыдуць і невялікія. За один працоўны дзень брыгада Сцяпана можа спілаваць да 30 аварыйных дрэў. Часта прыходзіцца працаваць у аддаленых вёсках, куды хуткая дапамога будзе дабірацца доўга. Таму усе арбарысты пры неабходнасці могуць зняць напарніка з вышыні і аказаць першую меддапамогу. Каждый арборист проходит курсы по спасению на дереве. Естественно, когда человека спускают вниз, ему оказывают первую медицинскую помощь. В машине всегда есть аптечки. У арбарыстыцы недастаткова быць спрытным і вынослівым. Так многія з іх з адукацыі інжынераў лясной гаспадаркі. Таму выдатна ведаюць, калі ад дрэва неабходна пазбавіцца. Ну вот здесь вот, например, на этой чурке спилены, сразу видно, это тополь, что сердцевина уже практически начинает загнивать. Это верхняя часть, если бы чурка была нижняя, приствольная, там уже гниль бы была видна. Выпадкі падзення дрэў павялічваюцца падчас надвор'я з парывістым шквалістым ветрам. Некалькі такіх здарэнняў адбылося ў сталіцы ў жніўні. Здзейсіць колькасць абвалу аварыйных дрэў можа толькі своечасовы маніторынг і вырубка. Надзея Сербіненка, Юрий Сахадзе, агентства Теленавін.